Сустракадзей Анатоль Апанасевіч — жаданы госць у любой аўдыторыі, таму што ён спалучае некалькі відаў творчасці. Піша вершы, прозу для дзяцей і дарослых, стварае афарызмы, займаецца жывапісам і скульптурай, грае на гітары і спявае. Шчыра запрашаем, Анатоль Апанасевіч. Добры дзень. Мало кто из нас слушает, понимает симфоническую музыку. Также мало кто из нас слушает и понимает музыку с поэзией. Поэтому я сегодня хочу приветствовать в этом зале тех, кто эту музыку понимает. Значит, в альманахе я дебютировал, в этом альманахе я дебютировал как сказочник, так скажем. Сказки мной пишутся, ну, можно сказать, просто. Когда внучка перед сном ложится спать, она просит меня: «Дедушка, расскажи мне сказку». Ну, я спрашиваю: «А о чем будет сказка?» И она мне наугад выбирает нам несколько слов каких-то. Например, там, мышка, паучок, ниточка, ну, например. И я вынужден из этого набора случайных слов, значит, все это в кучу соединить и что-то ей рассказать. Вот. Ну, иногда получается что-то более-менее связанное. Вот. И я тогда уже на завтра пытаюсь то, что я там придумал, каким-то образом записать, обработать, и вот таким образом и получаются такие рассказики или сказочки. Ну, так как я дебютировал в этом альманахе с детским рассказиком или сказочкой, то я сейчас прочитаю одно стихотворение, тоже детское. Называется оно «Строим домик черепашки». Строим домик, строим хатку. Черепашка у пруда, у нее спина в заплатках, мерзнут лапки в холода. Раз дощечка, два брусок, крепкое строение, ставни, роспись в завиток, просто загляденье. Вот и двери нараспашку, заходите, кто был зван. Мы подарим черепашке и сапожки, и кафтан. Ну, а сейчас я исполню песню, которая называется «Временность». Временно, слишком временно, радость пения и веселья, краток счастья миг и печали час, летней бабочкой и любовь у нас. Ведь всему дана мера с ноготок с чаши вечности. Бытия глоток, как и молодость настоящая, канет в прошлое, преходящее, преходящее, все окольное, блик простецкого, блеск престольного, о, лукавый дар равноценностей, бремя вечности, ноша тленности. Так зачем вздыхать, устремляясь вниз, не пример ли нам щебетание птиц, как журчит ручей, как растут цветы, в радости во всем расцветай ты. От того, что все слишком временно, научись ценить дар мгновения. Временно, слишком временно, радость пения и веселья. Дзякуй. А мы запрашаем на сцэну Марыю Тытарчук. Выдала дзве кнігі вершаў і фантастычную аповесць «Феи приходят в полночь». Стыпендыят фонда па падтрымцы таленавітай моладзі Саюза пісьменнікаў Беларусі. Сустракайце! Паважаныя сябры, шчыра віншую вас са святам паэзіі. У сусвета ёсць свая асаблівая музыка. Яна паўсюдна. У пяску, у пялёстках кветак, у пагорках, у траўцы, у кропельках расы. Але перш за ўсё у кожным з нас. І я жадаю вам, каб вы адпусцілі гэтую музыку на волю і ляцелі разам з ёю на крылах любові да творцы. У пятым нумары альманаху «На Нёманскай хвалі» было надрукавана маё празаічнае апавяданне «Келіх Гекаты». Геката ў старажытна-грэчаскай міфалогіі апякунка ночы і чараўніцтва. Але на самой справе апавяданне прысвечана тэме кахання, каханню паміж дзяўчынай і хлопцам, тому каханню, якое перамагае ўсё, нават самыя чорныя сілы. Ну, а паколькі сёння ўсё ж такі свята паэзіі, то я хачу падарыць вам два сваіх вершы. «Размова з цішынёй». Я бачу срэбранае кола, ці пазалотаю з іржой, яго малююць два анёла, схіліўшись ціха над вадой. Там промень месяцу на глеі зіхціць у прыцемках віроў. Плыву, белая лілея, і трызну чыстую любоў. «У люстэрку сусвета». Я сталая восень і позняе лета, я радасць вясёлкі і ветру уздых, і кропля расы ў струменях сусвету. Я сэрца хачу падзяліць на дваіх. Сабе і яму, як жа хораша будзе, калі разгарнецца ў душы першацвет. Жадаю адно, каб адкрылася людзям, што слова з любові саткана. Паэт. Яшчэ раз са святам. Сустракайце, Браніслаў Ермашкевіч, ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі, ветэран узброеных сіл, паэт, аўтар некалькіх паэтычных зборнікаў і кнігі публіцыстычных нарысаў. На сцэне Браніслаў Ермашкевіч. Добры дзень, шаноўныя. У наступным, у гэтым пятым нумары я выступаю крышачку не ў той вобласці, якой я звычайна выступаў. Раней пісаў вершы, а тут я з нарысам пра Міхаіла Белуша, юнака, які ў 16 з паловай гадочкаў, не задумваючыся, кінуў сваё жыццё на кулямётную кропку ворага, загінуў, каб яго сябры па зброі, партызанскі атрад выканаў сваю задачу. Вы ведаеце, што ў горадзе Гродно ёсць вуліца Белуша. Вось гэты нарыс цесна звязаны з гэтай кніжачкай, якая выдадзена да 70-годдзя Вялікай Перамогі. Кніга распавядае пра герояў Савецкага Саюза, партызанаў, падпольшчыкаў Гродзеншчыны, імя якіх носяць вуліцы горада Гродно. Кнігу можна знайсці ў бібліятэках, у школах і ва многіх другіх асоб, якія цікавіліся гэтай тэмай. Разам з гэтым кніга напоўнена нізкай вершаў, якія прысвячаюцца тэме Вялікай Айчыннай. Вось Віктар Сямёнавіч тут выступаў з вершамі на гэтую тэму. А я гэтую тэму прадаўжаю ў гэтай кнізе. І звяртаюся ў першую чаргу з адным вершам, які прысвячаю ветэранам. Парадны шлях, дарогі франтавыя, якія ў вечнасць вашу праляглі, узнагароды сведчаць баявыя, ды раны, што на фронце набылі. А што пабачылі, вам зараз сніцца, мінулае ў грудзях агнём пячэ, пра вас гаворыць кроў, а не вадзіца, у жылах ператруджаных цячэ. Ты сэрца дакраніся, дык убачыш, як свет палае вогненна ў вачах, а вы вайною вынеслі з пажарышч зашмат нягод на валявых плячах. Дык як жа ж вамі нам не ганарыцца, калі ахвяравалі вы сабой, сваёй крывёю поўнілі крыніцы, калі ішлі ў свой пераможны бой? Мы ўдзячны вам за вашу сілу волі, за кроў і пот і шчыры поціск рук. Суровай вашай ганарымся доляй, і я нашчадак ваш, і сын, і ўнук. Са святам вас, шаноўныя! Шчасця, поспехаў, здароўя і новых кніг, і новых вашых побед. Святлана Кошур жыве ў Карэвічах. Яна аўтар васьмі краязнаўчых кніг, двойчы лаўрэат прэміі Гродзенскага аблвыканкама імя Дубко. Апошнюю атрымала ў гэтым годзе за кнігу «Залатая падкова Свіцязі». Раім пачытаць. Святлана Андрэеўна, запрашаем вас на сцэну. Паважаныя сябры, вітаю вас. Я хачу выказаць слова падзякі усім тым, хто рыхтаваў да выдання вось гэты літаратурны альманах «На Нёманскай хвалі». І гэта шчасце, што ён сёння ёсць. Мы можам патрымаць яго ў руках, пачытаць. У гэты апошні нумар, пяты, увайшлі і мае краязнаўчыя матэрыялы. Праўда, за гэты час я ўжо успела выпусціць кнігу, пра якую толькі што гаварылі, і яны ўвайшлі таксама і ў кнігу. Ну, я трошкі так па-добраму зайздрошчу паэтам, якім сёння ў Дзень паэзіі лягчэй выступаць. Яны чытаюць свае вершы. Трошкі цяжэй гаварыць пра краязнаўства. Мне заўсёды было цікава асцярожна пацягнуць за нітачку часу і так беражліва і далікатна пачаць размотваць клубок падзей і прасачыць за тым, як паступова прыадкрываецца завеса часу і паўстаюць перад намі адухоўленыя твары нашых таленавітых землякоў. Імёны многіх з іх аказаліся забытымі або напаўзабытымі. І на працягу доўгага часу мне даводзілася шукаць і расказваць пра гэтых людзей. Гэта не толькі людзі творцы, таленавітыя людзі, але і простыя людзі, якія тым не менш унеслі свой такі ўклад у жыццё данага горада ці мястэчка. Вось зараз мы з вами пацягнем за нітачку часу, і калі ў апошні раз я гэта зрабіла, разам з чытачамі мы апынуліся, ну, у канцы мінулага стагоддзя. Давайте пазнаёмімся з начальнікам карэльскага паштовага аддзялення Паўлам Богушам, праз рукі якога некалі праходзіла ўся мясцовая карэспандэнцыя, у тым ліку і лісты і паштоўкі Якуба Коласа да настаўніцы карэльскага гарадскога вучылішча Александры Раманович, маці таленавітага мастака Валянціна Рамановича, якому я прысвяціла адну са сваіх кніг. Калі пацягнем нітачку часу далей, то убачым яшчэ адну постаць. Якаў Безмен, жыхар вёскі Красная, што знаходзіцца недалёка ад Карэліч. Ён быў добра знаёмы з Якубам Коласам і разам з ім рыхтаваў тайны настаўніцкі з'езд, які, як вы ведаеце, адбыўся ў 1906 годзе ў вёсцы Мікалаеўшчына. Потым яны былі арыштаваны абодва і кінуты ў турму. Якуб Колас пазней прысвяціў гэтаму нашаму земляку, ну, дакладней, не прысвяціў, ён зрабіў гэтага нашага земляка Якова Безмена правобразам аднаго са сваіх герояў у трылогіі «На ростанях». Гэта персанаж такі, калі вы памятаеце, Сымон Тургай. Гэта і ёсць той самы наш земляк. Якаў Безьмен. Цягнем за нітачку часу далей, і вось перад намі крочыць па карэльскіх сцежках урач Лявіцкі, які шмат каму аказаў дапамогу на пачатку мінулага стагоддзя. Гэта ён адзіны з урачоў, хто пагадзіўся ў час вайны лячыць хворых на тыф бежанцаў, што каштавала яму жыцця. Вось у колішнім доме доктара Лявіцкага цяпер знаходзіцца раённы краязнаўчы музей. Ну і яшчэ адно падарожжа ў мінулае. Калі мы пройдземся карэльскімі сцежкамі там у 1914-15 годах, то мы убачым яшчэ одну цікавую постаць. Гэта паэт Янка Журба. Яго сапраўднае імя Іван Івашын. Пад такім іменем яго ведалі у карэльскім гарадскім вучылішчы, куды ён прыехаў працаваць. Гэта пазней ён будзе выкладаць беларускую мову і літаратуру, будзе ў 30-е гады працаваць у Акадэміі навук БССР у інстытуце мовы. А тады ў Карэлічах ён выкладаў музыку і спевы. І, як сведчаць архіўныя дакументы, паставіў гэты прадмет на належны ўзровень у гэтай навучальнай установе. І гэта, я думаю, не дзіва. Ён быў творчы чалавек, таленавіты чалавек, ён пісаў вершы, ён адчуваў музыку слова. І не выпадкова, я думаю, пазней кампазітары пісалі музыку да яго вершаў. І гэтыя вершы станавіліся песнямі. Усё той час, калі Янка Журба жыў у Карэлічах, ён напісаў некалькі вершаў. Яны былі надрукаваны ў газеце «Наша Ніва». Доўга вагалася, чытаць ці не. Пабаялася, што, прабачце, каб не памыліцца, я дазволю сабе прачытаць з альманаха. Гэта верш «Вольны шлях», напісаны Янкам Журбой у Карэлічах. Конь наш птушкаю несется по полянце по лесной, заливается, смеется наш звоночек под дугой. Вёска зникла, уже далеко, перед нами вольный шлях. Эх, простор, які широкі, нам несется кветак пах. Як чароўна ў полі мглістым срэбны месяц вунь усплыў, бляскам белым і іскрыстым всё навокал пасрабрыў. А ўгары смяюцца зоры, ноч пануе на полях. Прэч ідзі ты, злое гора, перад намі вольны шлях. Паважаныя сябры, я жадаю, каб вы все ў сваім жыцці крочылі заўсёды вольным шляхам. Дзякуй за увагу. Дзякуй. А зараз яшчэ адна Святлана і не менш таленавітая. Літаратуразнаўца, крытык, паэтэса, аўтар шматлікіх навуковых публікацый. Святлана Тарасава. Сустракайце! Добры дзень, шаноўныя прысутныя. Я рада сёння далучыцца да ўсіх віншаванняў, пажаданняў, якія гучалі з гэтай сцэны да Дня паэзіі, да выхаду нашага цудоўнага альманаху. Прызнаюся, для мяне выхад гэтага альманаха стаў знакавым, таму што я фактычна дэбютавала ў ім. І дэбютавала досыць нязвыкла, таму што гэта была і не паэзія, і не зусім літаратуразнаўства. Мне прыйшлося сумясціць нешта эсэістычнае, мемуарнае і напісаць пра тое, пра што, акрамя мяне, магчыма, найболей ніхто і не ведаў. Я распавядала пра тое, як у нашым універсітэце дзейнічала і ў свой час была такой своеасаблівай кузніцай таленавітых асобаў літаратурнае аб'яднанне «Наднёманскія галасы». У артыкуле, змешчаным у альманаху, я якраз расказала яго невялікую, але па-свойму драматычную і пакручастую гісторыю. Не буду сёння унікаць ва ўсе падрабязнасці, вы гэта можаце прачытаць. Адзінае, што магу дадаць да сказанага, гэта тое, што літаб'яднанне, аказваецца, жыве і сёння, хаця я сама пра гэта не падазравала. Гэта аб'яднанне і па сённяшні дзень дае свой асаблівы накірунак, напрамак, падказвае маладым аўтарам, дзе і як шукаць сябе. І вот сёння, конечно, я не могла не ўзяць з сабою такія сціплыя і сёння ўжо амаль непрыкметныя кніжачкі, а яны сёння ўжо амаль рарытэт. Гэта тыя зборнічкі, якія якраз выдала гэтае наша літаратурнае аб'яднанне. Я калі-нікалі звяртаюся да іх, успамінаю тых, хто быў надрукаваны, шкадую пра тых, каго, на жаль, ужо сёння няма. Я хачу сёння прачытаць некалькі ўрывачкаў з тых вершаў, якія пакінулі нам аўтары ў гэтых сціплых і невялікіх зборніках. Назву майму артыкулу, які змешчаны ў альманаху, далі вершы, для мяне асабіста мала знаёмага, потому што гісторыя літаб'яднання была да таго, як я сама прыйшла ў універсітэт, студэнта Ільі Кліза. Ды і радочкі з гэтага верша я якраз і ўклала ў назву артыкула. Палётнасць мар, души запал гарачы мы понесем и ў сталыя гады. Такімі нас наступны век убачыць, які завём мы векам маладых. І я думаю, што радкі гэтага паэта і напраўду і сёння могуць лічыцца актуальнымі. Мы чытаем гэтыя вершы і зазначаем тую палётнасць мар, якую дэманстравалі нам колішнія маладыя студэнты. А вось пра тое, што хвалявала і хвалюе, як заўсёды, маладую студэнцкую моладзь. Заплакала вясна апошнімі снягамі, і чуецца здалёк вясёлы водны спеў, а мы идём с тобой забытымі шляхамі. Так хочацца, каб ты далонь маю сагрэў. Здаецца, зноў калазварот прыродзе, вось так было і будзе так заўжды. Хоць і да нас, хтось і да нас ішоў па гэтай жа дарозе, рука ў руцэ, праз вёсны і гады. Я прачытала верш Наталлі Курганскай, таксама студэнткі філалагічнага факультэта, і я думаю, што выкажу тую ж думку, якая прагучала ў яе вершы. І паколькі тут прысутнічаюць, я знаю, студэнты нашага універсітэта, найперш гэтая думка будзе адрасавана ім. Крочце ўдалеч, крочце шчыра, адкрыта, творча. І самае галоўнае, не губляйце вышыні палёту вашых мараў і вашых высокіх планаў. Поспехам усім студэнтам найперш. Дзякую. Дзякую вам, Святлана Мікалаеўна, са святам вас. А зараз слова прадстаўляецца празаіку з Гродна Галіне Богдан, якая вядома сваім чытачам як Ліна Багданава. Менавіта так яна падпісвае свае цікавыя жаночыя, псіхалагічныя і прыгодніцкія творы, якімі шчодра адорвае прыхільнікаў. Запрашаем на сцэну пісьменніцу Ліну Багданаву. Все мы разные, поэтому, наверное, особенно интересны. День поэзии, весна, любовь. Поэтому я позволю себе быть легкомысленной сегодня. Почитаю вам из двух моих рассказов отрывок из женской прозы. Когда надоест, поскольку мы прозаики, хоть и в душе считаем себя немножко поэтами и чувствуем мелодику своей прозы, но слишком многословны, поэтому, когда надоест, вы мне похлопайте, я закончу, хорошо? Героиня моего рассказа, Лиза, располнела к лету, поэтому не поехала в Крым, где намеревалась найти себе судьбу какую-то, да? Вот, и вместо этого она поехала первоначально к тетушке в деревню, чтобы сбросить свои лишние килограммы на тетушкиных сотках. «Хорошенькая какая!» – всплеснула руками тетушка, хоть сейчас под венец, и прикусила губу, вспомнив о Лизиной трагедии. «А и пойду, если кавалера найдете, только чур не агронома, меня с работы не отпустят, так что сойдемся на шофере или трактористе. Тому и в городе работа найдется». «Чего ж сразу тракторист?» – возмутилась тетушка. «Вон к соседям с самого Питера племяш приехать должен, хирург, говорят, даже главный». А что, и такие бывают? Фыркнула Лиза, накладывая в глиняную миску клубнику и заливая ее молоком. Она обожала клубнику с парным молоком и с удовольствием давила посыпанные сахаром ароматные ягоды большой ложкой, при этом понимая, что никакие хирургии в этом году не светят, даже главное, но не портить же себе отпуск. Оставив хирурга конкурентам, она окунулась в радости сельского лета, подолгу нежилась в постели, наблюдая в открытое окно за кружащимися над садом ласточками, отрабатывала лишние калории в картофельных рядах, купалась в пруду до посинения, босиком носилась по двору, по нагретым солнцем тропинкой, ворошила пахучее сено, пила холодную колодезную воду прямо из ведра, набирала в подол сарафана огурцы с грядок и по три раза на дню бегала за клубникой. Да хоть изредка туфли надевала, да губы красила, вздыхала тетушка. Сосед не равен час заглянет, а тут не девка, пацанка ягодой перепачканная. Как заглянет, так и выглянет. Отмахивалась опьяневшая от июньских вкусов и запахов Лиза. У нее без соседа голова шла кругом. Свежее сено, спелая клубника, парное молоко. Ветерок доносил с ближайшего перелеска аромат соснового цветения и земляники. Река напоминала себя озорной свежестью, солнце играло росинками по утру, а вечер дарил Лизе низкое звездное небо. Хотелось наплевать на Крым и остаться до августа у тетушки, раз уж похудеть не получалось. Какое там похудеть? Лиза соскочила с кровати, натянула сарафан и понеслась в огород. Сейчас молоко будет, а у нее ни одной клубничины на завтрак. Непорядок. Благо, что огород рядом. 10 шагов туда, 10 обратно. А если бегом, то... Ой! В калитке она столкнулась с незнакомцем. Должно быть, с тем самым главным хирургом из Питера. Ходят тут всякие, жить мешают. С досадой отметила рассыпавшиеся от столкновения ягоды. Одна, вторая, третья. Жалко-то как. Такие спелые, такие крупные. Разве что поднять, вымыть. Она дернулась, почувствовав легкое прикосновение к щеке. Вы что? Простите, не удержался, не женщина, сплошные соблазны. Она вспыхнула, произвела в уме молниеносную инвентаризацию внешних достоинств, вспыхнула еще больше, оглянулась в поисках той самой женщины, никого не увидела, но не сама же. Подняла глаза, пытаясь найти ответ во взгляде незнакомца, и тут же опустила. Никто и никогда не смотрел на нее так. Это же неприлично, в конце концов, с ума сойти. Возмутиться не успела, почувствовала легкое прикосновение к руке. Мой любимый десерт – клубника со взбитыми сливками. Надо же, их вкусы совпадали. Но откуда? Взгляд коснулся руки. Господи, пальцы были перепачканы клубничным соком. Мало того, на руку выплеснулось молоко из банки, которую держал мужчина. Молочные реки, клубничные заводи, та еще соблазнительница. Это молоко, а не сливки, потупилась она. А он был хорош. Если не принц, то по меньшей мере действительно главный хирург. Только они бывают так притягательны и недоступны, так недоступны и притягательны, и так непредсказуемы. Вы что себе позволяете? Запоздалый вопрос повис в воздухе. А главный хирург целовал и целовал ее руку, снимая губами клубнично-молочные пузырьки. Ничего вкуснее в жизни не пробовал. Не сливки, говорите, и не взбитые? Голова шла кругом. В застигнутом врасплох женском организме происходили необратимые изменения. Находящиеся в том же состоянии души экстренная переоценка ценностей. Молоко, тупо твердила она, все быстрее вращаясь в вихре непознанных ранее эмоций, обыкновенное парное молоко. Сюда бы щепотку сахара, вас вообще было бы не оторвать. Меня уже не оторвать. Даже без сахара, мурлыкал он, продвигаясь все выше. Такое могут оценить лишь настоящие гурманы, но если вы настаиваете, можем добавить. Чего? – пискнула Лиза, испугавшись несанкционированным добавкам. Куда уж тут добавлять? Ей бы элементарно с этим управиться. Сахару. Сами же предложили. Да? А давайте в другой раз, если вы настаиваете. Ее ощущения замерли во времени и пространстве, на самой высокой ноте. Главное, чтобы молоко не кончилось, или клубника, или рука, или... Поляна у калитки кружилась во вселенной, расцвеченная свежей июньской зеленью и ярким солнечным светом. Они стояли друг с другом настолько близко, что из космоса казались единым целым. Растерянная в нечаянном своем счастье девушка в широком сарафане, со сползающей с округлого, чуть тронутого загаром плеча бретелькой и склонившийся в затянувшемся на века поцелуе ее нечаянный рыцарь. В сгустках чувств и эмоций парили корзинка с клубникой, банка с парным молоком, виновница очередного зигзага судьбы. Было там что-то еще, непосредственно относящееся и к лету, к деревне, к старому дворику под недавно отцветшими яблоками. яблонями. Обязательное, но такое незначительное на фоне разворачивающихся событий. Ну а зараз, паважаныя сябры, падышоў час паслухаць добрую музыку. Для вас спявае пераможца гарадскога конкурсу патрыятычнай песні, вакальны дуэт «Кансананс» пятай гімназіі горада Гродна ў складзе Анастасіі Капейка і Людмілы Валейка. Сустракайце. Белые птицы над белой Русью, радость от встречи, расставание с грустью. Светлые лица, родные морщинки, в детство свое не забытые тропинки. Небо как море, озера как небо, стужа лимона от запаха хлеба. Здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, здравствуй, Родина моя, милая, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая, здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая. Утром сверкают жемчужные блесты, ленточки рек вплетены в твои косы. Ветер играет с рябиновой веткой, тает июль тебе падает ветку. Небо как море, озера как небо, стужа тепло нам от запаха хлеба. Здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, здравствуй, Родина моя, милая, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая, здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая. Здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, здравствуй, Родина моя, милая, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая, здравствуй, солнышко мое, ласковое, здравствуй, утро ты мое, радостное, здравствуй, облачко крылое, Родина моя, милая. А зараз мы з задавальненнем прадастаўляем слова аднаму з самых запатрабаваных чытацкай аўдыторыі паэту, парадысту і гумарысту Пятру Сямінскаму. Сустракайце! Добры дзень. У названым альманаху я выступаю як фантаст. Там апавяданне, але прачытаю вам сёння пародыю. Менавіта сёння у часопісе «Вожык» я знайшоў пародыю. Гэта мой дэбют у «Вожыку» быў, таму я вам яе і прачытаю. Я вас віншую са святом паэзіі, а асабліва Міколу Шабовіча, вядомага мінскага паэта. Ён піша так. Так язычком кранацца да паперы, табе адной падораны сакрэт. Пунцова-чорны твой партрэт, журбой спавіты. Гэта радкі Міколы Шабовіча. Мая пародыя называецца «Прывід класікі». Метафорамі, рытмам, памерам і рыфмай маляваны мой партрэт. Ты язычком краналася паперы, дарыла пранікнёны мне сакрэт. Ты Дама пік, а я шасцёрка трэфы, не зведаўшы кранання языком, ты стаць магла б лаўрэаткай ТЭФІ за спакушэнне уяўных мужыкоў. Хапіла нас з табой на паўрамана, ды дадзей прывід класікі штурхаў, радкі ты цалавала апантана, а я атруту ў фарбу падмяшаў. Цяпер мы не плакаць з вечара да рання, журбой спавіты будзе мой партрэт, без язычком радкоў маіх кранання, не верыцца мне больш, што я паэт. Але дзе б я не выступаў, звычайна я складаю бурымэ. І сёння не выключэнне. Зараз вы з залу дадзіце мне 10 словаў. І спадзяюся, праз хвілін 15-10 я зноўку буду тут з новым творам. І так, ад вас словы. Якое? Вселенная. Поэзия. Любовь. А что-нибудь такое? Монстры. Монстры, о, дзякую. Монстры, зомби. Парик. Что? Парик. Парик и табурет. Раз, два, три, четыре, так. Инопланетяне слышу, да? Да. Хорошо. Ракета. Секундочку. Инопланетяне, вы тоже хорошие. Робот и что еще? Ракета. Нефть и ракета. Спасибо, ракета, я помню. Напэўна, напрыканцы нашага свята нешта будзе цікавае. Мы працягваем. Публіцыстыка — гэта жанр сур'ёзны, але і ён падуладны нашым пісьменнікам. Мы запрашаем на сцэну прадстаўніка навуковай публіцыстыкі, кандыдата гістарычных навук, аўтара шматлікіх кніг і публікацый, чалавека года Гродзеншчыны, вялікага змагара за гістарычную праўду Уладзіміра Ягорачава. Калі ласка. Добрый день всем. Но действительно не ошибся конферанс. Это не столько серьезная штука, но я вам скажу, даже и опасная штука. Потому что публицистику бьют слева, бьют справа, а истина одна. И вот как это все сохранить и живым остаться на плаву, как говорится, даже в Нотнеманской хвале, это сложно. Согласитесь, что как бы мы там ни ворочали, какие бы ни были повороты нашей жизни, все равно никуда не денешься от гражданской позиции. Ну, каждый нормальный человек должен свою позицию иметь. И вот тут-то вся и загвоздка. Встречаешь крайности, одни говорят: «Владимир Евгеньевич, да это все вядома, есть телебачение, есть радио, есть то, и все есть. Нажал кнопку, и все. Есть. А ну кнопка есть, есть интернет, все есть. А позиции-то нема. А чаму? А тому что есть іншая позиция. Есть оппозиция и позиция. Есть державность, а есть псевдо. Шмат розных есть. А ты один. Правда, мне пашанцавала, потому что я стал историком. Может, мне трошкі лягчэй, так и правильно объявили. И есть архивы, есть документы, есть факты, есть все. Было только жаданне за это биться. И вот тут вельмі складана, я вам скажу. І я, калі пачынаў эту всю сваю справу, я нават, ну, слаба верыў, што, ну, атрымаецца. А потым справа пошла. І дапісаўся до того, что нават Лондонская королевская библиотека попросила экземпляры першай маёй книги. А книга так сарамліва называлась «Что-то с памятью нашей стало». Все кивали, наверное, с твоей памятью. Почитали, ну нормально. И пошло-поехало. Я вам скажу больше. Самое интересное, что это сближает людей. Вот у меня были, ну, открыто скажу, в эфире мы, онлайн, были, которые косо глядели и так. Теперь мы даже обнимаемся с некоторыми. Мы друзья стали, и споры нормальные. Это не то ток-шоу, где вот балаган этот показывают на эмоциях. И нету там аргументации. Меня приглашали к этим друзьям. Я говорю: «Так что там, что, о чем говорить? Нету разговора». Мы же воспитывать должны аудиторию. Поэтому остается один верный путь. Писать книги, писать мощные логические статьи и так далее. И мы к этому придем. Как бы мы ни вертели, у нас все тихо, все добро было, тихо. Ну, вы знаете, чем кончилось это. Когда одно затушевывается, выплывает другое. И я вам больше скажу, вот готовлюсь идти, я никогда не готовлюсь специально выступать. И звонок из Минска. «Владимир Евгеньевич, вас беспокоит из самой нелюбимой вашей редакции, где вы все жалуетесь, что вас не публикуют. Ваш материал рассмотрен». Привет. Уже не один год рассматривали, где публикация. Нету публикации. Но есть другие публикации. Самое интересное, даже в далекой Хакасии, оказывается, Егорыча знает. Я вам скажу, это дорого стоит. И публицистика помогает людям немножко в этом деле, понимаете? Честно, если она хорошая публицистика, от души, можно критиковать, все ж не обнимешь. И сегодня самое опасное, кроме публицистов, еще есть рецензенты. Они уже вымирающая группа. Потому что тут вообще это харакири надо делать самому или что-то другое. Но это бывает в истории. Это в литературе бывает, абсорбируется это все. И на поверхности остается самое главное, то, что люди все видят. Написал слово, и за него ты отвечаешь. Поэтому одна из последних книг так и называется: «Истина дороже всего». Я хочу, чтобы всегда истина сопровождала и поэтов, и писателей, и всех любящих не только творчество, но жизнь. Его Величество жизнь. И в День поэзии я не могу с этой сцены уйти без политических, может быть, заостренных стихов. И пускай враги не надеются, будто у нас набекрень умы. Были наши отцы гвардейцами, их фамилии носим мы. С праздником! Уладзімір Лунін прыехаў з вёскі Нача Воранаўскага раёна, якая стала вядомай нам, яго сучаснікам, дзякуючы паэтычным творам і краязнаўчым даследаванням гэтага чалавека. Вялікі патрыёт сваёй малай радзімы. Уладзімір Руль пакіне нашчадкам цікавыя кнігі пра славутых землякоў і нацкую зямлю. Слова Уладзіміру Рулю. Жонка отпустила, таки приехал. Я приехал повіншаваць вас са святам, шаноўнае спадарства. Одна мать, а другая. Попросить вас, каб вы мне помогли творить добрачынны канцэрт. Я написал звыш 40 текстов песенных, большасць іх на русской мове, безумно. Вось. Ну і патрэбна музыка. Я пачытаю вам два тэксты кароценькія, якія стануць лейтматывам этого канцэрта, які, спадзяюся, адбудзецца. Паспяшаемся на дапамогу. Паглядзіце хаця б раз у вочы незнаёмым ахвярам бяды, і тады ж ваша сэрца захоча ратаваць іх ад горкай нуды. Прыпеў. Вось таму заклікаю я вас, паспяшаемся на дапамогу. Клічуць нас не хутчэй у дарогу нашы суддзі, сумленне і час. Абыякавасць многіх парушыць нездарма прызначаецца нам, уздымаючы у нашых душах дабрачыннасці велічны храм. Трэці запеў. І няхай міласэрнасцю нашай ад памкненняў і спраў дарагіх да краёў напаўняецца чаша дапамогі ад нас, ад усіх. Можаце пааплодировать. І рускамоўны у лейтмотиве задумки творчай поможет. Сегодня видно, нет уже нужды народу объяснять на шумном вече тот факт, что с наступлением беды людской, бороться вместе легче. Припев. Всем тем, кто горестно страдает день и ночь, кто по соседству с нами мучается, плача, неравнодушные, должны скорее помочь, должны помочь, должны помочь, и не иначе. Поможем тем, кого болезнь вот-вот сломать, как сильный ветер ветку может, и чтобы вышло все наоборот, нам расслабляться в этот час негоже. Третий запев. Для тех, кто не поддался на испуг, кто яростно сражается с недугом, мы соберемся в свой широкий круг и пустим шапку щедрицу по кругу. Дзякую, Уладзімір. Напэўна, ён не адзін, каго сёння адпусціла жонка на мерапрыемства. Дарагія сябры, наш вечар набліжаецца да свайго лагічнага завяршэння, і самы час даць слова члену Саюза пісьменнікаў Беларусі, кандыдату філалагічных навук, дацэнту і загадчыку кафедры беларускай філалогіі Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы, літаратуразнаўцы, паэтэсе, крытыку і вельмі прыгожай жанчыне. Мы запрашаем да мікрафона Аліну Сабуць. Калі ласка. Добры дзень, шаноўныя. Вітаю і віншую ўсіх з прыгожым святам, Днём паэзіі, усіх творцаў, цаніцеляў прыгожага, светлага, вечнага, усіх, таму што кожны з нас паэт у душы. Што ёсць творчасць? І думаецца, што творчасць – гэта заўсёды сустрэча з невядомым. З тым невядомым, дзе творцу заўсёды вабіць шлях не пройдзены, а не пройдзены, не сказаны, не спазнаны. Там, дзе творцу вабіць, зразумела, слова не прамоўленае, а не вымаўленае ці не вымаўленае. Якая місія мастацтва, не толькі літаратуры, але і музыкі, жывапісу, мастацтва прыгожага, вечнага? Гэта можа быць не узбуджаць, як мы прывыклі заўсёды, а будзіць. Не шукаць новых герояў, а шукаць новага чалавека. Чалавек не ўзнікае так. Ён знікае, знікае, знікае. Чалавек не ўзнікае так. Чалавек адбываецца, як ратай, як дзівак, як мастак. Чалавек не знікае так. Перш чым вочы заслоняць века, чалавек мусіць стаць чалавекам. Я прачытала зараз радкі народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна, і ў гэтым прыгожым альманаху я прысвяціла свае радкі, свой артыкул да юбілею Рыгору Барадуліну. Я яго так і назвала радкамі паэта: «Паэзія, служанка і каралева». Пра Барадуліна без Барадуліна. Ужо без Барадуліна. Паэзія Рыгора Барадуліна – гэта малітва. Узрошчаная малітва Евангелля перад Беларуссю, за якой стаіць і мама. Чаму паэт і сказаў: «Мама мая небадарная Біблія». Тады, калі зараз вясна, калі жанчына, паэзія, жаночага роду, мы разам з тым і думаем пра сваіх матуль. Як заўсёды думаў Барадулін, які стварыў культ маці сучаснай паэзіі, які сказаў: «Краса матуль святая, ёй со спасненнем моляцца сыны». І зразумела, паэзія Рыгора Барадуліна гэта апантаная любоў да Беларусі, да яе святасці і светласці. Паслухаем і ўслухаемся, ці не цуд гэта, як сказаў Рыгор Барадулін. Беларускае вымаўленне, як да нябёсаў маўленне. Альбо тыя радкі, якія ведае кожны, яны як код беларускасці. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою не чарсцвець, каб не страціць святое штосьці. Верш ісціна, над якой сапраўды неўладарны час. Барадулін, які сказаў, да сённяшняга дня падараваў нам радкі: «Чавярынкі лірыкі на дне ракі па імені жанчына». Рыгор Барадулін, які так любіў мову, апантаны быў любоўю да Беларусі, да беларускай мовы, дзе сказаў: «Долі нашай не трэба зямной, сэрца пагодняе суцяшэнне, родная мова ступала за мной ад калыханкі да галашэння». Сёння няма Рыгора Барадуліна, але жыве і будзе вабіць сваёй загадкай заўсёды ягоная паэзія. Беларусь згубіла Барадуліна, але не згубіла ягонай спадчыны. Барадулінскі запавет берагчы, захаваць свята сэнсоўнае беларускае слова. І там мы заўсёды задумваемся не толькі ў сённяшні дзень, таму што жывём паэзіяй, што ёсць паэзія. Паэзія як цнатлівая пані берагіня, якая адорвае гэтым уменнем шукаць і ствараць хараство штохвілінна, у кожнай з'яве, умець бачыць прыгожае у цёмным, халодным, змрочным, някідкім. Гэта паэзія, дзе сам Рыгор Барадулін якраз і сказаў: «Паэзія — служанка і каралева». Паэзія — хвароба ўсіх вякоў. Усіх вякоў там, дзе кожны паэт — гэта сапраўды творца, які шукае, збудоўвае як бажніцу свой свет. «Паэт будуе сам сябе як храм», сказаў Рыгор Барадулін. Гэта так сказаў паэт, і сёння мы пытаемся, якое ж рэха, які водгалас сапраўды чуваць на хвалях Нёманскага альманаха. Вось гэтага прыгожага выдання Нёманскага альманаха. І найперш здаецца, што гэта рэха музыкі і песні, якая ахутвае святасцю і светласцю, далучае да Бога натхнёнага, багавейнага. Паслухаем радок. Дастаецца слова з музыкі, што ў сэрцы. Людміла Кебіч. Альбо паслухаем радкі Мар'яна Дуксы. О, музыка, ты дыхаеш любоўю, ты ўся як ёсць, найбольшая любоў. Гэта рэха не толькі музыкі і песні, гэта рэха восеньскай мазуркі і класічнага паланеза. Чытаем у Антона Янкоўскага. Пашчасціла таму лісту, мазурку якога на аркушы паперы занатаваў сумны паэт. Гэта чытаем у першым радку з яго восеньскай мазуркі. Гэта рэха і пейзажаў душы вось гэтым месяцам і зоркавым ззяннем. У нашай маладой паэтэсы Вікторыі Смолкі ёсць прыгожы радок: «Памолімся снежцы, нябеснай слязе». Альбо у Марыі Цітарчук: «Піша дождж на вадзе свае пісьмы, іх душа толькі ўмее чытаць». Чытаем у пісьмах на вадзе. Гэта ўрэшце рэха музы, рэха благаславення. У прыгожай паэтэсы Аллы Клемянок чытаем: «Перш чым верш напісаць, папрасі благаславення ў неба». Творца — гэта той, хто умее пасвіць думкі свае на аблоках. Той, хто заўсёды зглядзіць і на аблокі, на неба, неба — той раскошны выган, дзе мы умеем думаць, умеем пасвіць свае думкі. Паэт пачынаецца з музы, з музыкі, жанчыны, з мовы. Але, думаецца, кожны паэт пачынае перш за ўсё з сябе. Шчаслівы той паэт, той творца, той чалавек, які можа сказаць: «Да мяне прытулілася слова». З днём паэзіі! Дзякуй, дзякуй, вялікі дзякуй. Пане гаспадарства, як кажуць, калі абяцаў, трэба выканаць. Упэўнены, Пётр Сямінскі сваё абяцанне выканае зараз. Сустракайце яшчэ раз, калі ласка. Итак, я получил такие слова: Вселенная, поэзия, любовь, монстры, зомби, парик, табурет, инопланетяне, робот, нефть, ракета. А получилось стихотворение под названием «Поэзия звезд золотых фейерверк». Слушайте. Ожидает от нас Вселенная очень звучной и доброй поэзии. Ведь строка — это жизнь, пусть мгновенная, от любых состояний магнезия. В ней горит королевой любовь, в ней гуляют по городу монстры, щурят третий, десятую бровь, и, ведя за собою потомство, мы ее обреченные зомби, нам не нужен игривый парик. В нас бушуют гармонии тромбы в этот чистый рифмованный миг. В нас порою летят табуретки от незлобных инопланетян. Ведь настолько слова наши метки, что страшат молодых марсиан. Танцевать отправляется робот, а из крана бьет чистая нефть. Слово — золото тысячной пробы, коль поэзии в нем круговерть. Так лети, наше слово, ракетой до планеты безумных идей. Ведь сегодня все в мире поэты чуть счастливее прочих людей. Шаноўныя сябры, я думаю, што дзень быў не апошні, што развітанне. Світанню, пэўна, не настаць. Я думаю, яшчэ не раз Гародня такое свята будзе святкаваць. І будуць зоркі віснуць над сталамі, натхненне голу віраваць бы млын. І што надоўга застанецца з вамі сяброўскі, шчыры, паэтычны ўспамін. Паважанае спадарства, мы развітаемся з вамі, да новых сустрэч, а для вас зноў спявае Іван Вайтовіч. Сустракайце! За то, что только раз в году бывает май, за блеклую зарю ненастного дня, кого угодно ты на свете обвиняй, но только не меня, прошу, не меня. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Придумано не мной, что мчится день за днем, то радость, то печаль кому-то нельзя. А мир устроен так, что все возможно в нем, но после ничего исправить нельзя. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. На-на-на, на-на-на-на-на, да-на, да-да-да-да. Один лишь способ есть нам справиться с судьбой, один лишь только путь мелькания дней. Тучи разогнать нам трудно над землей, но можем мы любить друг друга сильней. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Да-да-да, да-да-да-да-да, да-да, да-да-да-да-да. La-la-la, la-la-la-la-la, да-да-да, да-да-да-да-да. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Іван Вайтовіч! Спасибо. Мы жадаем вам творчага натхнення, усяго добрага і да пабачэння!